что пугает некоторых мужчин еще больше, чем феминизм. И это женщины с мышцами. Як мужик, ха-ха-ха. Эмиграцию выдержать, диктатора пережить. Меня мотивирует стопроцентная предоплата. І гэта было для мяне такой апорай. Я, напрыклад, вось тут. А снизу что это? Ты можешь? Нет? В смысле нет? І мне так хочется просто ее обнять, сказать, блин, ты такая классная, такая пригожая. То есть можно сначала чипсы, а потом мороженое, да? Вы великолепны. Углеводы. Всем привет! Вы смотрите «Женщин тяжелого поведения», и сегодня мы будем говорить о том, что пугает некоторых мужчин еще больше, чем феминизм, и это женщины с мышцами. Сильные женщины, сильные. Феминизм и фитнес. Да, О, Господь. феминизм и фитнес. У нас в гостях сегодня Юлия Семченко, блогерка и фитнес-тренер. Витаю. Витаем. А Витаю, от вас Юля. нужно, чтобы вы лайк поставили. И не забудьте, пожалуйста, что эта программа выходит только благодаря тому, что вы пишете анонимные вопросы на нашей платформе. Периодически в нашем аккаунте Instagram «Женщин тяжелого поведения» мы даем вам ссылочку. Пожалуйста, задавайте вопросы, потому что мы вот специально для вас откровенно говорим с лучшими специалистками, открываем для вас новые имена. В общем, пишите вопросы. Специально для вас переводим ваши вопросы на разные языки, если что, добавляем свои под вопросы. Первый вопрос такой. Мне кажется, многие женщины до сих пор идут в спорт не чтобы стать сильнее, а чтобы уменьшиться, стать меньше, легче, незаметнее, а на выходе получается немного другое, и для некоторых это может стать неприятной неожиданностью. Да худеть идут все в зал, худеть. Ну, в большинстве случаев. Кого мы Да, обманываем? то есть это как, наверное, вопрос про то, что какой-то стереотип, что спорт помогает похудеть, и как этого, наверное, не бояться. Ну, па-першае, схуднець дапамагае толькі дэфіцыт калорый. Гэта такая база. А спорт, тут трэба разумець, пра які спорт мы размаўляем. Ну, про То бок сілоўню ёсць- мне падаецца ў пытанні было. Да, то бок ёсць у нас прафесійны спорт, мы пра яго сёння зусім не размаўляем, тому што прафесійны спорт гэта быстрее, выше, сильнее. Гэта спорт дзеля медалік, а не дзеля здароўя. Вось таму калі я буду казаць слова спорт, я не буду мець на ўвазе прафесійны спорт. Можна казаць фітнес. Фітнес, то бок гэта любы накірунак фізічных практыкаванняў, які патрэбны нам для здароўя і для нейкіх сваіх здаровых мэтаў. Вось, таму, напрыклад, у сілавых практыкаваннях ёсць такі прынцып, што мы мацуем, то і мацуецца. Таму як бы дзіўна прыходзіць у сілоўню, каб схуднець, у гэтым ёсць сувязь, потым раскажу якая. Вось, але умоўна мы мацуем ягадзіцы, яны растуць, мы мацуем біцэпс, ён расце. Вось і ўсё, вельмі просты прынцып. Таму такі атрымліваецца, што мы становімся трошкі больш, мацней, але насамрэч жанчына ад гэтага вельмі кайфуе, калі яна адчувае сваю моц у целе, і потым яна цалкам мяняе проста такое сваё ўражанне ад мацоўні, і ўжо пра схуднець яна не думае. Але некаторыя абіраюць, напрыклад, там кардыо, групавыя, не ведаю, пілатэс, йога, Называем это попотеть. зумба, нейкія спалучэнні. Ну, гэта робіцца для таго, каб вось, не нарошчваць гэтую, не павялічваць гэтую мышечную масу. Але ж, я так разумею, у нас нават ёсць пытанне, чаму сілавыя гэта база? Чаму зараз увесь інтэрнэт і весь Інстаграм кажа, што сілавыя мышцы, Будто бы остальное это не настоящее. Мы все просто спорт. увидели руки Майли А Сайрус читерство. после того, той самой премии, и больше не можем их забыть. Таксама вельмі цікавае пытанне, і тут шмат міфаў. Насамрэч, кожны накірунак і фітнесе ён мае свае мэты. Вось, а у людзей часта такое змешванне паняццяў атрымліваецца, што любая актыўнасць хай будзе, неважна якая. Схожу там один раз у зале, потым там схожу на пілатэс, потым на йогу. Усё класна, любая актыўнасць лепш, чым сядзець на канапе. Часам на канапе таксама добра пасядзець. Вось. Але у кожнага накірунка свае мэты, і, дарэчы, сапраўды ёсць такая тэндэнцыя, якая мне вельмі не падабаецца, што, напрыклад,
трэнер ці трэнерка, якая працуе ў зале, яна пачынае абясцэньваць пілатэс, йогу. Ці, напрыклад, пілатэс-трэнеркі, яны могуць абясцэньваць сілавыя, што, маўляў, вы станеце такія вялікія. Вось. А я падтрымліваю любы накірунак фітнесу. Галоўнае разумець, як бы для чаго ты гэта робіш і з якой мэтай. Усё важна. Сілавыя, чаму сілавыя базы? Таму што менавіта сілавыя ствараюць нам прагрэсіўную перагрузку для цела. То бок на пілатэсе можа быць там на йозе даволі складана, але там з цягам часу цела звыкаецца да гэтай нагрузкі. І як стварыць сапраўды прагрэс? У зале гэта зрабіць лёгка. Вось сёння мы ўзялі гантэлькі 2 кілаграмы, там, окей, імі папрацавалі, потым мы там зрабілі ім 10 раз, напрыклад, нейкае практыкаванне, наступны раз мы зрабілі 15. На трэцюю трэніроўку взялі гантэлькі па 2,5-3 кілаграмы. Гэта супер лёгка, празрыста зразумець, як ты прагрэсуеш у трэніроўках. А улічваючы той факт, што з узростам мы губляем мышцы, то бок для нас вельмі важна не проста актыўнасць, а рэальна прагрэсіўная актыўнасць кожны раз. І таму тут проста ва ўсіх свае мэты на кірунках. І для мяне, на мой погляд, самы класны варыянт — гэта калі мы спалучаем, калі ў нас ёсць абавязкова сілавыя і, напрыклад, там пілатэс ці йога. Вось, гэта файна. Это мы про физическую часть силовых обсуждали, а я еще заметила такую историю, что в последнее время, после вот этих всех лет, у кого репрессии, у кого война, еще что, я вижу, как девчонки, женщины всех возрастов ходят в силовню, и как они еще кайфуют от того, что, ну, вот я могу вот выдержать. Это еще вот как будто бы менталка еще подключается, что чувствуешь больше опоры на свое тело. Есть такое? Или это какая-то блажь? Ну, вот это физически как-то действительно может, ты становишься более устойчивой в жизни, вот когда чувствуешь еще мышцы, как в тело свое. 100% гэта і на мне спрацавала, і я бачу гэта па сваіх кліентках, і, дарэчы, ёсць даследаванні на гэтую тэму. Вось, што наконт даследаванняў, сапраўды зараз моцна вывучаецца сувязь фізічных практыкаванняў і псіхалагічнага стану. І вось, дарэчы, наогул любая фізічная актыўнасць, асабліва сілавыя практыкаванні, йога, хуткая хадзьба, бег, яны сапраўды паніжаюць рызыку дэпрэсіі. Вось, калі мы нават бярэм палову нормы рэкамендаванай на тыдзень, то ўжо на 18% зніжаецца рызыка дэпрэсіі. І нават у тых людзей, у якіх ёсць дэпрэсія, зразумела, калі яны ўжо у стане штосьці рабіць разам з медыкаментамі, фізічная актыўнасць вельмі крута працуе. Ну, то бок гэта ўжо даследавана праз метааналізы. Я таксама гэта на сабе чула, таму што вось пакуль такі складаны час, вось апошнія 5 гадоў у Беларусі, я даўно займалася сілавымі, але гэта было так нерэгулярна. А так атрымалася, што вось моя сяброўка таксама атрымала адукацыю, стала фітнес-трэнеркай, я тады яшчэ гэтым так прафесійна не займалася. Гэта знак, я буду хадзіць да яе на трэніроўкі. І я пачала да яе хадзіць рэгулярна, у вельмі такі складаны перыяд час для маёй сям'і, калі вось мой муж быў у турме. І гэта было для мяне такой апорай, калі ты просто сябе збіраеш, да, непростае. Я думаю, вы пагадзіцеся, вельмі непроста сябе ўгаварыць, пайсці на любую трэніроўку. Але яшчэ ніводнага разу, калі мы выходзім з залі ці там з пілатэса ці з йогі, мы не пашкадавалі, што мы пришли. Николи такого не было. Сапраўды. Каждый раз я себе напоминаю, но ведь ты никогда не жалела, когда пришла. Ну пойдем, ну кошечка, ну давай. Пресс качать, турник бегать. Все тебе хорошо, все тебе нравится. Меня вообще восхищают люди, которые могут регулярно ходить на любые виды активности. Кстати, Глеб, привет. Цікаво. Это Александр Глеб. Это будет пасхалочка, да. Вот, мне кажется, это самое сложное — поставить вот это вот на поток. А как ты думаешь, если не получается это сделать, может быть, этот спорт, ну, вид спорта не подходит тебе, или тут дело в чем-то другом? Ой, гэта складаная тэма.
ведаеце, як у дзяцінстве у міленіялаў через не магу. Вось. Не, насамрэч так не трэба, але ну, вось мы пачынаем, напрыклад, вывучаць новую замежную мову, асвойваць новую прафесію. Ну, праўда, нам часам трэба сябе трошачкі прымусіць гэта рабіць, але мы ведаем, дзеля чаго мы гэта робім. Таму вельмі важна матывацыя, менавіта праз якую матывацыю ты ідзеш на гэтыя заняткі ў мацоўню. Ты робіш гэта там для прыгожага цела, ці гэта ты робіш для здароўя. І насамрэч, калі мы сапраўды хаця б трошачкі паходзім, пазаймаемся спортам, мы адчуваем, як гэта проста рэальна дапамагае жыць сёння. Гэта сапраўды і апора, і фізічная, і ментальная. І пасля сілавых там таксама выпрацоўваюцца дафамін, эндарфін, сератанін. Такое адчуванне тыпу я малайчынка, я гэта зрабіла. Паніжаецца трывожнасць, і пасля трэніроўкі ты такі ўжо не думаеш, хто я, дзе я, які сэнс жыцця, а ты такой, я хачу смачна паесці, я зараз там такой сабе вось гэта з'ем, там штосьці такое смачнае, карыснае, бялочак, вугляводы, вось потым я пасплю, ці яшчэ штосьці зраблю, і ну, сапраўды, як бы ты проста трошкі так прыземляешся ад гэтых глобальных пытанняў да свайго цела, і ну, гэта реально паніжае трывожнасць сёння. Меня мотивирует 100% предоплата за пилатес. Никогда я не была так мотивирована, как эти 3 года. Ни одного занятия никто не Про пропустил. денежки и про грошики. Ці можна трэніравацца ў хатніх умовах? Толькі ў зале можна нарасціць мышачны карсет, якія яшчэ ёсць варыянты. І мне падаецца, гэта не только про удобство, но и про деньги, потому что я знаю, что в Беларуси просто для многих женщин регулярный абонемент — это все-таки привилегия, это роскошь, которую не все могут себе позволить. Можно ли тренироваться и наращивать мышечную массу ў хатніх умовах? Можна, насамрэч можна, як бы мышцы ж не ведаюць, з чым мы працуем. Там у нас гантэлі 10 кілаграм у руцэ, ці не ведаю, бутэлькі з вадой. Вось, для іх самае галоўнае, каб быў прагрэс. Сёння там такая вага, заўтра больш паўтораў, ці больш вага, ці там больш падыходу ў гэтым практыкаванні. Вось, таму у мяне палова кліентак займаецца дома, і кліентаў таксама мужчынаў, яны класна прагрэсуюць. Канешне, патрэбна дадатковае нейкае такое абсталяванне, дыванкі, фітнес-гумкі. Зараз на маркетплейсах вялікая колькасць разборных штангаў, якія там і яны і ў гантэлі ператвараюцца, можна штангу сабе зрабіць, можна купіць хатні турнік для падцягванняў. Вось, ну, то бок, галоўнае, каб было жаданне, але дома цалкам можна спакойна, асабліва, калі вы толькі пачынаеце, можна лёгка прагрэсаваць, трэніравацца. Вось, так яшчэ бывае, што вось людзі, ну, не хочуць, напрыклад, там, сілавыя практыкаванні, часам гэта пра адно і тое ж. Гэта калі ты 4, 8, 12 тыдняў робіш прыкладна сістэмна адны і ты ж практыкаванні. Вось, і некаторым гэта просто скучна. Вось, не падыходзіць да іх характара. Што можна спрабаваць? Можна спрабаваць сілавую йогу, там таксама класна развіваецца сілы, растуць мышцы. Можна спрабаваць калістэніку, то бок гэта практыкаванні са сваёй вагай цела. Гэта адцісканні, падцягванні, прыседы на адной назе. Это самое сложное. Гэта дуже складана, так, але, ну, напрыклад, не хоча чалавек хадзіць там у трэнажорную залю. У кожнага свае, нават нейкія псіхалагічныя прычыны могуць быць. Вось, таму і што яшчэ цікавае можна паспрабаваць, гэта функцыянальны трэнінг. Магчыма, чулі пра такі, гэта дзе развіваюцца ўсе 5 якасцяў нашых, якія нам патрэбны ў жыцці. Гэта сіла, хуткасць, каардынацыя, трываласць, вынослівасць,
і гнуткасць. Мгм. Вось, і гэта такія, магчыма, бачылі ў зале, калі там людзі штосьці прысядаюць, потым кідаюць мяч, Так. потым там кудысьці бягуць. Звар'яцелые на гэтыя. Да. Вот те, которые запрыгивают с места на куб. То есть Иву. это несуществующее. Канаты, ладно, ты хотя бы не умираешь. Но как можно запрыгнуть с места на какой-то предмет, для меня просто несуществующая опция. Так, але ён гэта робіць паступова. Ён спачатку запрыгвае там на маленечкай такой вось кубік, потым вышэй, вышэй, вышэй. Так каждый дурак может. Вось, ну то бок калі ў яго такі грамотны, адэкватны трэнер ці трэнерка, то так, гэта паступовая нагрузка. І вось некаторым людзям гэта цікава. Яны хочуць, каб яшчэ ў іх і ведаеце, каб трэнер, трэнерка іх трошкі паразлікалі. Вось. Ну, але галоўнае, чалавек займаецца спортам, развіваецца. Вось, і гэта ўсе якасці нам патрэбна, не ведаю, дабегчы да аўтобуса, насамрэч не запыхацца. Да, штосьці там быць гнуткім таксама важна, штосьці там завалілася пад канапу, гэта дастаць. Папоўзаць з маленькім дзіцём пагуляць, ці з сабакам там, нахіліцца правільна, там штосьці таксама дастаць, ці падняць, ці павесіць шторы, любыя бытавыя. Эмиграцию выдержать, диктатора пережить, быть гибкой. Кстати, многие поэтому пошли в зал. Да, правда, правда. Чтобы пережить диктатор, это вообще потрясающе. Я понимаю, что я занимаюсь своим здоровьем, потому что я хочу пережить диктатор. То есть у меня такая мотивация. Я хочу дожить до лучших времен и пережить диктатора, быть сильной, потому что вдруг мне нужно будет в рукопашку с ним идти. То есть бежать ты уже не рассматриваешь. Нет. Ладно. Вопрос был про то, какие активности просто хороши для здоровья, а давай его развернем наоборот. А какие не хороши? Вот я когда смотрю на бегунов по асфальту рекой, Ну что мы, то я что думаю мы про их сделаем? колени. Я понимаю, Да, я что тоже. они, большинство из них умеют, особенно когда это марафон, это люди, которые умеют. Но у меня это вызывает стойкое ощущение того, что они сейчас себя загубят и загубят все вокруг. А может быть, есть какие-то метаанализы по поводу того, какая активность хороша, а какая с осторожностью. И давай заодно про норму. Сколько нужно Так, заниматься так. в неделю? Я, к сожалению, знаю, но пусть ответит Ответ тебе не понравится. специалист. Мне не понравится, поэтому пусть говорит. Ну, насамрэч, на мой погляд, любая актыўнасць, да якой мы не падрыхтаваны. Ну, напрыклад, вы прыходзіце ў залю, а трэнер, трэнерка даюць вам штангу 100 кілаграм. Ну, як бы кажуць, прысядай. Ці, напрыклад, вам трэба, вы такі вырашылі, я праз месяц забягу марафон. Что может пойти не так? 42 километра. Вось, і ты бяжыш, там у цябе пульс 200, Паміраеш, і ты так. такі... І гэта, ну, гэта дуже шкодна для сэрца, таму што любое кардыо, для чаго нам патрэбна, не для пахудання, ну, просто як дадаткова актыўнасць, а акурат для здароўя, сардэчнай сістэмы і дыхальнай. І таму да таго ж марафону трэба рэальна доўга рыхтавацца, пачынаць глядзець на свой пульс. Магчыма, гэта спачатку будзе хуткая хадзьба, але у вас там пульс не зашкальвае, знаходзіцца ў нізка-нізка сярэдняй зоне, пры якой акурат такі добра развіваецца дыхальная сістэма. Вось, і таксама і сэрца. Таму як проста для ўсяго трэба падысці з галавой. Ну, колькі патрэбна ў тыдзень займацца? І скажы, колькі павінна быць кардыя, а колькі павінна быць сілавых? Ці можна агулам гэта ўсё міксаваць? Ну, насамрэч, што датычыцца сілавых трэніровак, то 2 разы на тыдзень гэта такі стандарт залаты. Напрыклад, 3 ўжо лепш, чым 2, 4 ўжо можа быць горш, чым 3, таму што мы не паспяваем аднаўляцца. Але так бывае, у мяне ёсць людзі, якія 1 раз на тыдзень займаюцца, но у них там не атрымліваецца больш. Ну гэта таксама лепш, чым нічога. Прагрэс будзе вельмі павольны. Але ж будзе. Так, ну асабліва ў пачаткоўцаў будзе. Чаму 2 разы на тыдзень сілавыя? Таму што у нашага арганізма ёсць такі цікавы працэс, як суперкампенсацыя. Гэта, напрыклад, вось мы пайшлі там, штосьці парабілі ў зале, пацягалі гантэлькі, ну і мышцы думаюць, ну капец, гэта дзяўчына прыдумала, тут нас нагрузіла, нам трэба хутка, тэрмінова стаць мацнее. Мы ядзім бялочак, вугляводы абавязкова. Так, мышцы трошачкі падрастаюць, становяцца мацнее праз 2-3 дні. І тут вельмі важна, ну нават праз 4, праз 5, вельмі важна зноў даць ім нагрузку. А калі гэтая нагрузка не прыходзіць, то яны
трошечки вяртаюцца назад у свой той стан. А ці будуць яны расці, калі не есть белочак? Моя Не. любимая тема. Ой. Не будуць? Не. То бок калі хадзіць у залю ці хадзіць на заняткі, але не есть мяса, рыбу, белок, яйкаў, бабовыя, ўсё гэта, не Так. будуць расці мышцы. То бок як Не будуць. Подстава Ну, то получается. бок будзе ісці нейкі працэс для мышцаў таксама вельмі патрэбныя вугляводы, таму што, дарэчы, мышцы гэта вялікі спажывец глюкозы, таму сілавыя гэта файная прафілактыка цукровага дыябету другога тыпу. Вось, там для іх не толькі патрэбны бялкі, але бялкі гэта такі будаўнічы матэрыял. І без харчавання, ну, я не думаю, што ёсць такія людзі, якія зусім бялок не ядуць. Ну, штосьці там уже трапляе ў іх арганізм. Катерина, что вы скажете в свое оправдание? белковыя чипсы. Таму, карацей, харчаванне вельмі важнае. Ну что ж. Ты уже упомянула, такой был момент, что если тебе тренер сразу дает штангу, да, 100 кило, у нас есть один вопрос как раз про ред-флаги какие ред-флаги, да, какие, давайте поговорим о плохих тренерах, как их вычислить, что должно насторожить, какие советы, вот какой-то такой плохой опыт общения. Ну, с ними. па-першае, І всем ли нужен тренер? ну, мне падаецца, што калі вы ніколі не займаліся, напрыклад, тым відам актыўнасці, які вы хочаце займацца, тут або ты наймаеш чалавека, які табе прысвяціць увагу, хутка ўсё пакажа, раскажа, і хаця б, хаця б паўгода разам з ім пабыць, навучыцца вось гэтай базе, то гэта такі самы хуткі варыянт. Вось, але можна самому пачаць гэта вывучаць. Зараз шмат матэрыялу, калі ласка, на ютубе шмат класных блогаў трэнерак-трэнераў, якія адкрыта дзеляцца карыснай інфармацыяй, але на гэта трэба проста свой час і сапраўды сядзець, разбірацца, што праўда, што неправда, што міф, што не міф, што працуе, што не. Таму для мяне, напэўна, я раней таксама шмат займалася з рознымі і трэнерамі, і трэнеркамі, но вось часта такое бывала, калі вось я бачу, прыходзіць чалавек, і ён кажа, і трэнер яму кажа, ну, ідзі рабі жым нагамі. Ну, ўсё, пайшоў па сваіх справах і далей там штосьці рабіць. Без разминки, без нічога. Разминка, напрыклад, вось добры трэнер і добрая трэнерка мусіць вам паказаць якасную разминку перад трэніроўкай сілавой. У мяне так бывае, што нават людзі, якія ніколі не займаліся ніякім відам спорту, нічым, мы можам, тыдні 2 з імі далей за дыванок не сыходзіць, таму што вось мы гэта ўсё вучым. Мы, асабліва калі вось чалавек вось так сидзеў 9 гадзін, вось такія ў яго плечы, тут усё сціснута, і мы не можам пайсці адразу там штосьці ціснуць штангу. Я недавно в примерочной вот резко повернулась, чтобы застегнуть юбку, и меня замкнуло. Вот для этого нужны функциональные тренировки. Разогрев перед примерочной, да. А я еще, знаете, о чем подумала, что, много было историй, к сожалению, про тренеров, которые не очень корректно себя ведут. Я уже даже не говорю про случаи какого-то харассмента, домогательств, но даже просто какие-то комментарии такие, типа, жирнюша, Так. давай. Есть видео, она ему читает, типа, что она ела, и чипсами заела, корова. То есть он в шутку это как будто бы говорит, но на самом деле иногда проскакивает такая уничижительная лексика, какие-то такие, вот целлюлит, вот он ее потрогал за бочок. Я згодная цалкам. Акурат пра гэта хацела сказаць, што быццам бы вось ты фітнес-трэнер, трэнерка, і быццам ты можаш даваць каментарыі нейкія наконт цела, але не. Гэта так не працуе, то бок тут ёсць канкрэтныя межы, за якія мы не выходзім. І мне наогул вельмі не падабаецца, вось часам мне жанчына вось так кажуць, вось я вось не магу там на сябе глядзець у люстэрка, вось такі мне гэты жывот, так яго не люблю, ці там вось я так змянілася і там набрала вагу.
и мне так хочется просто ее обнять, сказать: блин, ты такая классная, такая прыгожая, не веду, у твоем животе двое деток жило, ты дала им жыццё, ты столькі ўсяго вынесла, ну, у тебе там офігенная ёсць прафесія, ты шмат чым цікавішся, і ты шмат чаго робіш, і Заплач. ну праўда, таму вельмі класна вось менавіта прыходзіць, ведаеце, у спорт, у фітнес менавіта праз клопат, пра любоў да свайго цела, не то што ўсё, я хочу, вось гэта мне не падабаецца, фу-фу-фу, я зараз хуценька зраблю сабе ідэальнае цела, але ну ідэальнае цела ніколі не будзе. Таксама, тому што мы хварэем, у нас ёсць адкаты, розныя сітуацыі, а тая форма, да якой мы прыходзім у зале, яна не назаўжды, яна не вечная, таму што мышцы вельмі дарагая рэч для нашага арганізма. Калі мы не будзем працягваць іх мацаваць, яны паступова руйнуюцца. І немагчыма так узяць на ўсё жыццё, накачацца, намацавацца і ўсё, і так быць. Вось, таму сапраўды можна просто простое, што вось я люблю сваё цела, я хочу, каб яно было здаровым, руховым, мабільным, гнуткім, я пайду трэніравацца. Или, напрыклад, я хочу быць незалежнай у сваёй старасці. Ну, то бок я хочу уметь самой там сабе прыгатаваць ежу, я хочу паехаць у вандроўку ў Парыж на пенсіі, я хочу палазіць па горах на пенсіі, напрыклад. І для ўсяго гэтага вельмі патрэбны сілавыя трэніроўкі, каб у нас былі сілы, не толькі вандраваць, просто жыць якасна сваё жыццё і рабіць тыя рэчы, якія для нас у 30 гадоў дужа звыклыя. Мы нават не задумваемся, колькі ўсяго можа наша цела. Выгодная інвестицыя в старасць. Сапраўды, таму лепш рэальна думаць проста пра будучае, пра сваю старасць. Вось гэта матывацыя, якая і зараз, вось што датычыцца новага пакалення, вось нават зумераў, мне падаецца, яны больш пра гэта кажуць, і ў іх матывацыі звычайна такія, што там не супер нейкае хочу цела, а якасць жыцця. Так, якасць жыцця, так, гэтым яны цікавяцца. Нас еще мы обсуждали, что ну как бы наше тело там меняется, не всегда такое, но у нас тело меняется даже в течение 1 месяца. Ну типа вот ты как бы в овуляцию и в начало цикла ты 2 разных человека. Ну то есть даже те женщины, которые профессионально занимаются спортом, вот они показывают свое тело, типа это тело одного человека в течение месяца. А нужно ли как-то подстраивать свои, вот вопрос как раз, нужно ли как-то подстраивать тренировки под фазу менструального цикла, и должна ли это делать сама женщина, или все-таки это в том числе работа тренера как-то подсказывать, слушай, ну а какой день цикла, подожди, что-то ты... Так, на мой погляд, трэнеры, трэнеркі мусяць ведаць цыкл сваёй кліенткі, але гэта гісторыя дужа індывідуальная. То бок я нават вось гляджу па сваіх кліентак, яны ўсе вельмі розныя. Хто вельмі адчувае вось гэты цыкл, і, напрыклад, калі пачатак цыкла, там першыя 3-4 дні мы не трэніруемся, тому што балюча, дыскамфортна, вось ногу як бы хочацца палежаць. А хтосьці, не, я гатовая, мне нармальна. І то бок я, напэўна, вось прытрымліваюся такога меркавання, што гэта супер індывідуальная гісторыя. Нельга казаць, все, усім падстройваем фізнагрузкі пад цыкл. І пры гэтым нельга казаць, што мы цыкл не мусім не ўлічваць. Вось, у мяне, напрыклад, такая гісторыя, што я, вось зараз мне 32 гады, у 20 гадоў я цыкл, ну, асабліва не адчувала. Зараз я усе фазы адчуваю. Вось, і, дарэчы, напрыклад, вось калі ў нас авуляцыя, быццам бы падаецца, што гэта пік энергіі, так? І калі мы можам просто офігеть, там, якой прагрэс зрабіць у зале, але не для ўсіх жанчын гэта працуе, асабліва... Я тоже. Асабліва так, у каго ёсць авуляторны сіндром, то бок тут наадварот часта шмат хто выбірае просто такі пакой, ці вельмі лёгкія нейкія трэніроўкі, вось, таму што гэта рэальна так жа дыскамфортна, як на пачатак цыклу.
Вось бывае так, што, напрыклад, тая ж лютэінавая фаза. Так, калі ў нас зніжаецца энергія, зніжаецца эстраген, мы такі, ну, нічога просто не хачу. Вось, і мне, напрыклад, тут наадварот трэніроўкі дапамагаюць, таму што вось гэтую прыбіраць гэтую трывожнасць, гэтую апатычнасць такую трохі да жыцця, вось нейкія такія думкі гэтыя філасофска-трывожныя. Таму як бы тут, напрыклад, класна пайсці патрэніравацца, але моя парада такая: просто прыслухвайцеся да сябе, да свайго цела, гэта будзе самае разумнае рашэнне. А мужчыны з інстаграму не сказалі б вам прыслухоўвацца да свайго цела, не сказалі, што ці ты вельмі ты жирная, так они пишут, ці ты вельмі перапампованая, перакачаная, перамацованая, і падаецца, вот зараз я бачу, што жанчыны, якія ходзяць у залю ці на нейкія сілавыя практыкаванні, і таксама атрымліваюць хейт і каментары ад мужчынаў, які ты для чаго гэта робіш, ты моцная, да ты як мужик. Як вы лічыце, чаму ну, хоць гэта хтосьці як атрымліваецца? мужик. Ну хоць раз мужик не как мужик, ну хоць. Вось, гэта частая гісторыя, асабліва калі вось зайсці ў трэц, цяпер дужа папулярны. Зараз сярод жанчын вельмі папулярны такі тренд, гісторыя навучыцца падцягвацца. Вось, і насамрэч жанчынам трошачкі цяжэй гэта зрабіць, таму што ў нас наогул і колькасць тлушчу, і мышечная маса больш знаходзіцца унізе цела, то бок ягадзіцы, сцёгны, мышцы ў верхняй частцы цела звычайна менш. Ну, не ва ўсіх, ну так у большасці. Вось, гэта, конечно, ўсё можна развіць без праблемаў сілавымі трэніроўкамі. Вось, але як бы жанчынам трэба больш ўсё ж такі сілу прыкласці, каб навучыцца падцягвацца. Уявіце, вось гэта жанчына, якая зрабіла сваё першае падцягванне, так доўга да яго ішла. У цябе такое афігеннае адчуванне: блін, я магу падцягнуць сваё цела. Вось, значыць, я моцна, я магу яшчэ штосьці зрабіць. Напэўна, тое, што раней я думала, ніколі не атрымаецца. Такое было. Вось, і гэта рэальна, гэта працуе ва ўсіх сферах жыцця. І тут, ну, нейкі мужчына піша, што ой, а я, як мне напісалі, у твае гады там мог 25 разоў штосьці там лісточкам роўненькім пацягнуцца. Ці, напрыклад, мне таксама спісалі: як мужик, ха-ха-ха. Я думала, блин, ну можа, маёй бурбалцы ўжо няма такіх. Яны існуюць, на жаль. Вот на спорт попался как-то, смотрела я программу, которую Марина ведет, и пришел гость, мужчина, который на полном серьезе говорил про то, как лечить эндометриоз, что не так это уже и больно, и в его время эндометриоз, он не доктор был, он журналист, и эндометриоз лечили, и что вы думаете об этом, все уже изучено. Я поверить глазам, точнее, ушам, всему, что было приковано. То есть, правда, мужчины-эксперты во всем женском теле. Ну, атрымліваецца. Добра, а ці можна сапраўды перамацавацца? Ну, ведаеш, ты, напрыклад, ужываеш бялок, ты трэніруеш, ты ідзеш да сваёй мэты, а пасля робішся вялікай. Я, напрыклад, вялікай, ну, не ў тых памерах, якія ты чакала. У мяне, калі я хадзіла ў залю, я вельмі рыхтавалася там да вялікіх падзеяў, і ў мяне пачалі расці гэтыя, як называецца? Квадры. Гэта зусім было не тое, чаго я жадала. Я была как курица, вот эта вот ножку куриную, ты когда видишь, у нее здесь такое красивое, накачанное, большое, а там уже... Захотелось кушать. И мне прям много лет понадобилось, чтобы потом обратно понять, во-первых, как это получилось, а во-вторых, не повторить этого. И поэтому я теперь, мне кажется, зала буду бояться вот все время. Я на пилатес схожу, думаю, о, нога не растет так, ну, она растет, когда я ем, но это уже другая Мне нравится, история. что меняются стандарты красоты, что появилось вот за последние вот 5-10 лет, по крайней мере, вот в моей бурбалке. Может быть, они и раньше это было популярно. Мне кажется, именно последние годы, благодаря тому, что и силовые стали более доступны, и там стало больше женщин, в том числе больше женщин-тренерок, и женщины пошли к женщинам-тренеркам, потому что так безопаснее. И стали появляться вот эти мышцы Майли Сайрус, спина какой-то другой актрисы, которую ты смотришь, мое уважение, женщины стали чаще показывать сильное тело, Так. и, ну, как бы в комментариях... Без гиперобъемов, Да, слушай, ну и даже объемы есть, да, у меня есть несколько знакомых, которые... Без мужского типа тренировок. То есть для меня все равно... Как квадры?
Квадры. Ну, то есть Квадрицепс. в таком объеме, как они были, когда у тебя реально уже... Ну, тебе было Но некомфортно. это тебе, а я смотрю, меня красиво, я смотрю на этих женщин, я понимаю, я никогда такой не стану, и как бы мне ок. Но я смотрю, во-первых, они сами от себя кайфуют, во-вторых, это получает большое, уже небольшое, давайте так, большее количество социальных поглаживаний, комплиментов, чем было бы раньше. Раньше, действительно, мне кажется, ну, 90% комментариев были бы, ну что ты как, мужик, перекачалась. Сейчас этих вот из палеолита быстренько в комментариях говорит, петушок, пошел обратно. Но вопрос, можно Да, ли в поменялись случае, ли? если ты перекачалась, или, ну, как-то не там набрала Откачаться. мышечную массу, обратно как-то это все вернуть? Сапраўды важные темы пошли. Потому что такие качки, ой, господи, такие качихи, качкини, качини. Это какая-то булочка вкусная. Итальянцы. Простите, голодная. Ну, па-першае, эстэтыка ў кожнай свая. Ну, то бок для адной перамацавацца гэта адна фігура. Для другой ужо калі трошачкі квадры прарысаваліся на назе, гэта таксама вось часам сярод жанчын вялікі страх. І гэта ўжо таксама ты перамацавалася ўжо. А хтосьці ну мацуецца, ўсё мала. Тут таксама часам бываюць, ну, сапраўды тут таксама перагібы бываюць у чалавека, што яму заўжды мала, і ён не можа кайфаваць ад сябе сённяшняй. А вось, што наконт перамацавацца? Ну, шмат хто сёння кажа, што гэта немагчыма, так? Але ж зноў жа у нас у кожнай свой погляд на гэта. Сапраўды мужчынам лягчэй набраць мышачную масу, таму што ў іх больш выпрацоўваецца тэстастэрон. У жанчын гэта 10 у 15-20 разоў менш. І таму у жанчыне, каб рэальна, напрыклад, мужчыне трэба зрабіць, ну, напрыклад, вось на гэтую мышачную групу 4 падыходы, а жанчыне трэба зрабіць 5-6, каб атрымаць той самы эфект. Гэта такое першае. Вось таму сапраўды проста, ну, як бы мацавацца як мужчына реально складана. Почему женщины такие уставшие потом по вечерам? Непонятно, конечно. Але у жанчын хутчэй прасходзіць, атрымліваецца аднаўленне пасля трэніроўкі, таму што вось гэтаму дапамагае гармон эстраген. Вось мы хутчэй аднаўляемся і зноў гатовыя да новых фізічных практыкаванняў. Таму так цяжка мы адчуваем менапаўзу. Готовы переживать диктатуру дальше. Так. Вось. Але так бывае, сапраўды, ну, што вось нечакана вырасла тое, што ты не хацела. Якая частая гісторыя? У жанчын гэта біцэпс, так, і квадры. Вот у меня было так с руками. І нават калі я, напрыклад... Бицепс это сверху или снизу? Вось тут. А снизу что это? Трицепс. А вот Вот оно это не желе накачивается. не накачивается, да. Всё, ну, точнее, у кого-то Ну, глядите, у вас расслабленная рука, и, конечно, оно будет, але коли вы там 10. Нет, если я так делаю, недавно сделали фотографию, где я так делаю. Ладно, Настя, бицепс, потрогай. а трицепс все еще. А ты можешь? Нет. В смысле нет? То есть я надеюсь, что в анонс войдет, как мы играем. Ну, я не могу поиграть. Его не может не быть, его не может не быть, тогда мы просто не могли рухать руками. Нету. Доктор что делает, да? Так, пиджак чувствую. Женщины на бицепс жалуются. Ну так, чаму біцэпс хутка расце? Таму што калі мы часцей за ўсё мацуем спіну, біцэпс працуе разам з гэтымі практыкаваннямі. Вось, і, ну, по маім такім назіранням, верх цела ў жанчыны вельмі хутка адгукаецца на трэніроўкі. Хаця, падаецца, там спачатку менш мышачнай масы, але, ну, вельмі хутка бывае гэта атрымліваецца, калі рэгулярныя трэніроўкі, сон, харчаванне. Вось, таму проста панізіць трэніровачны аб'ём на гэтыя мышцы, прааналізаваць, што вы робіце ў трэнажорнай зале. Калі вы робіце шмат практыкаванняў, дзе у вас працуе калена, ну, канешне, будуць расці квадры.
пераглядзець, рабіць менш гэтых практыкаванняў, і калі, напрыклад, вы трэніруецеся са спецыялісткай ці спецыялістам, то трэба задаваць пытанні, чаму у мяне такая праграма, напрыклад, і адразу сказаць свае пажаданні, што я, напрыклад, мне пажадана аб'ём у гэтых месцах, а вось тут мне не хацелася б вялікага аб'ёму. І ўсё, яна мусіць стварыць такую праграму, дзе у вас, напрыклад, больш акцэнту будзе на ягадзіцы, менш на квадры, менш працаваць калена. Вось. І нічога з цягам часу гэтая цягліца, яна трошачкі здуецца. Поверьте мне, она даже жиром покроется. Все в порядке сейчас. Вось. Але зноў мы глядзім на гэта з пункту гледжання эстэтыкі. Але калі падумаць пра здаровае калена, вось, у мяне таксама такое бывае, мне трэба шмат размаўляць, каб растлумачыць тое, што мы мусім хаця б рабіць адно практыкаванне на тыдзень, дзе працуе калена, просто каб у цябе быў здаровы сустаў, здаровыя косці. А что это за упражнение на колени? А приседы, выпады, А я думала, они наоборот коленям плохо делают. Не-не-не, колени, наоборот, надо укреплять, я наоборот. тоже думала. То есть, когда ты приседаешь, это Правильно. помогает коленям? Конечно, А так. правильно это, когда ножки чуть-чуть вот так? Или... Шмат розных прысідаў бывае, напрыклад, з акцэнтам на ягадзіцы ці больш на квадры. Тут шмат варыяцый, але ў любым выпадку там працуе калена, і гэта лічыцца каленадамінантным практыкаваннем. Вось, таму у нас і растуць квадры. І так, у чым наогул фішка сілавых практыкаваннях, таму што гэта прафілактыка астэапароза. Вось калі мы размаўляем пра суставы, пра косткі, і пад нагрузкай нашыя косткі становяцца мацней. Яны таксама атрымліваюць сігнал, што трэба неяк сабрацца. Вось, і шчыльней. Магчыма, бачылі вось гэтую папулярную картинку, абышло ўвесь інтэрнэт, там тыпу костка, там мужчыны, які там усё жыццё займаўся спортам, там яму 70-80, і, напрыклад, там другога чалавека, які не займаўся, і якая там шчыльная костка, моцная. І гэта таму, што ён сапраўды даваў нагрузку сваім цягліцам, на цягліцы, матывавалі косткі стаць мацней. Про кости я вообще никогда не думала. Я тоже. А гэта гіперважна, таму што дакладна вы чулі пра тое, што, напрыклад, часта і мужчыны, і жанчыны ў сталым узросце, якая самая папулярная траўма ў іх? Бедра, шейка бедра. Так, чаму? Таму што сустав становіцца такі вось трошачкі разболтаны, так, і мышцаў вакол менш. І косткі таксама у нас такія больш ужо не такія шчыльныя, і гэта ўсё ўплывае. Для мяне наогул гэта галоўная матывацыя, я не хочу потым адказацца ў такой сітуацыі, калі ты сабе нешта зламаў, і ўсё, і ты на ўсё жыццё ляжаць, таму што дуже складана потым аднавіцца ў сталым узросце. Про ўзрост ёсць пытанне, ці праўда, што пасля 30, 40 або 50 гадоў ужо позна пачынаць трэніравацца? Ці ёсць гэты ўзрост, у якім ужо ўсё ўжо шейка бедра твая ўжо разбултана, сядзі ўжо? Не, няма такога ўзросту, ніколі не позна пачынаць. І нават калі мы возьмем, напрыклад, 30гадовую жанчыну, якая ніколі не займалася спортам, і 60гадовая, якая там пэўны час рэгулярна займаецца спортам, яна будзе больш моцная. Так, і у яе будзе больш сілы. Таму ніколі рэальна не позна пачаць, але, канешне, калі мы гэта пачынаем пасля менапаўзы, калі ў нас ужо зніжаная выпрацоўка гармонаў, то гэтыя ўсе працэсы аднаўлення, яны такія больш павольныя. Трошачкі гэта складаней, трэба быць больш акуратнымі да сябе. У мяне ёсць жанчыны, якія займаюцца пасля менапаўзы. Сапраўды мы супер акуратненька пачынаем, там у нас першы месяц, мы на дываночку, у нас разміначка, мы там суставы з хрыбетнікам працуем, вось, і потым толькі пачынаем дадаваць нейкай такой сілавыя варыянты практыкаванняў. Вось, але гэта ніколі не позна, і трэба пачынаць у любым узросце, можна пачаць займацца спортам.
Пачынайце зараз цяпер. Дарэчы, было пытанне, я вось яго, мабыць, не знайду, але памятаю пра што там, пра тое, а як зразумець, што цела хоча перапынку? Ёсць такое паняцце, як ператрэн. Так, ёсць, і сапраўды, Ператрэн? перетрэн. Калі ты сапраўды адчуваеш, што ты больш не можаш, гэта не пра тое, што на трэніроўцы ты не можаш, а пра тое, што вось зараз трэба не хадзіць і рабіць перапынак. І, дарэчы, колькі перапынкаў, колькі павінна праходзіць часу паміж трэніроўкамі, каб зразумець, як зразумець, што твае мышцы і цела не могуць працаваць. Ну, вось так, возьмем, напрыклад, калі чалавек рэальна, рэгулярна хадзіў на трэніроўкі 2-3 разы на тыдзень, вось займаўся, адхадзіў там, адпахаў, і ў яго ёсць адчуванне, што ён кепска аднаўляецца. Гэта значыць, у нас узнікаюць праблемы са сном, мы раніцай разбітыя. У нас, напрыклад, пасля 30 хвілін, як мы спынілі нагрузку, пульс не пераходзіць у стан пакою. Раніцай таксама можна праверыць пульс, паглядзець, які, калі ён павышаны, гэта таксама ўжо трывожны званочак. І калі вы адчуваеце, што ніяк не прагрэсуеце на трэніроўках, што вы робіце адно і тое ж і не можаце зрабіць больш. Сапраўды, калі разумна падыходзіць да трэніровак, трэба рабіць такія аднаўляючыя мікрацыклы сваіх трэніровак. І гэта не значыць цалкам спыніць трэніроўкі, але рабіць тое самае, напрыклад, на інтэнсіўнасці там 50%. Вось там, напрыклад. То бок цалкам не прыпыняцца. Зараз дадам. Ну, то бок, вось вы, напрыклад, там, не ведаю, рабілі прысед 20 кілаграм, вы прыйшлі і зрабілі прысед 10 кілаграм, напрыклад, з такой невялічкай штангай, і там і не ўпахаліся. Вось, гэта такі ідэальны варыянт. Вось, але у звычайных людзей, у якіх ёсць сям'я, хваробы, адпачынкі, завалы на працы, у іх і так ёсць гэтыя перыяды, калі яны прапускаюць трэніроўкі. То бок, таму я таксама памятаю, калі я вучылася, такая, ўсё, значыць, я буду ўсім даваць вось такія цыклы, калі яны будуць адпачываць. Але там, звычайны чалавек кудысьці з'язджае на 2 тыдні, кудысьці на нейкую вандровачку. Так, і ён ужо там аднаўляецца. Вось, але сапраўды, так, калі суперрэгулярна трэніруецеся, трэба рабіць сабе цыклы, калі у вас зніжаная інтэнсіўнасць нагрузак, або, таксама можна проста, нічога не рабіць, нейкая так дома руханка, разминка, і проста бытавая актыўнасць, там, лёгкае кардыо. Про выбор тренера еще хотела вернуться. Просто, например, я слышала, не знаю, слышала ли ты такое мнение, что женщина должна выбирать себе тренерку, если женщину, так, то, как она хочет выглядеть. То есть, если, например, ты видишь, что тренерка какая-то перекачанная, там, или не там в тех местах, где ты хочешь быть, да, то она из тебя сделает тоже такое же. Не, насамрэч, я думаю, што нармальны адукатны трэнер і трэнерка так рабіць не будзе, таму што вось прыходзіць чалавек, у яго ёсць свае запыты, і мы з гэтым працуем. Потым, і насамрэч і трэнер-трэнерка не абавязаныя выглядаць так, як, напрыклад, камусьці хочацца. У яго таксама могуць быць свае перыяды, цяжарнасць, пасляцяжарны перыяд, ці, напрыклад, там, напрыклад, у трэнера і трэнеркі свой погляд эстэтыкі, напрыклад. І так бывае часам, калі мы глядзім на трэнерку, яна такая, так не супер перакачаная, але вось калі запыт у яе ёсць, яна зробіць так, пад запыт з чалавекам тое, што ён просіць. Вось, таму тут хутчэй... Стэрэатыпы ёсць, мы чакаем. Калі мы кажам слова трэнер, напрыклад, у мужчынскім родзе, мы разумеем нейкія там мышцы, такі апалон павінны быць, такі трохкутнік, так. Калі кажам трэнерку, таксама адразу нешта вось каля фітнес-бікіні. Уяўляем, нават мы разумеем, што гэта не так, але гэты стэрэатып ёсць, і ёсць жа іншыя спецыялісты, да якіх мы звяртаемся, касметолагі, парыкмахеры, фрызеры, і гэта людзі, на якіх мы таксама глядзім, калі яна сама так выглядае, зробіць яна мне падаецца, гэты стэрэатып ён пераходзіць вось і ў сферу фітнесу. Такое, так, таму трэба змагацца са стэрэатыпамі. Когнитивные искажения — это плохо, детки. Боритесь. Таму так,
трэба глядзець на чалавека насамрэч, на то, якая у вас таксама мусіць неяк адзін аднаму спадабацца, гэта таксама важна, просто энергетычна часам бывае так вось сойціся з чалавекам, і канешне глядзець просто на яго адукацыю, на кейсы, на водгукі, на тое, як ён наогул можа патлумачыць тое, што ён вам дае і што вы з ім разам робіце. Вось гэта таксама важна. І рэзультаты таксама, каб ён разумеў, як это ўплывае на твоё здароўе, на твоё цела. Так, але ўсё ж такі вынік гэта агульная праца чалавека і трэнера-трэнеркі, бо часта так бывае, што чалавек прыходзіць, да, спецыялісткі ці спецыялісты і чакае, што ўсё. Качай меня. Я зараз 2 разы на тыдзень буду трэніравацца, але я заб'ю на харчаванне, і ўсё, і ў мне ўсё будзе класна. У меня такія ягадзіцы вырастуць. Вось, і зрабі штось. Так, или там, напрыклад, или я пахуднею, а калі няма дэфіцыту калорый, то бок ніяк не атрымаецца схуднець, ніяк. Вось. Мы перакрэсліваем пытанне, якраз яно было тут пра ці можна зрабіць, можна ли сделать тело более подтянутым только спортом без питания, массажа и кардио. Ну вот мы понимаем, что нет. Насамрэч, ўсё ж такі лепш, і чым не займацца спортам, лепш займацца ў любым выпадку спортам. Вось, але за харчаваннем абавязкова трэба сачыць, нормы бялку, не баяцца вугляводаў, гледзячы тут, якія у вас мэты, з часам не боимся. Пересматривайте выпуск с нутрициолога. Вось, бывае такое, што калі чалавек, вось ён вырашыў пахуднець, ён сочыць за дэфіцытам калорый і вельмі моцна баіцца вугляводу і проста іх прыбірае, і ў яго энергія дзе ўзяцца? Нідзе. Вось, таму... Есть где энергии взяться? В чипсиках, в мороженке. И тлушчи, транс. Это великолепные углеводы. Наши великолепные. Вы великолепны. Углеводы. Вось. І, до рэчы, наконт вуглеводаў таксама мала ядуць каш. Гэта мой боль, таму што вось я таксама, калі разбіраю нейкія там гэтыя дзённікі харчавання, я прашу, ешце кашу, як у дзяцінстве. Вот какой твой топ-3 каши? Любая каша, акрамя, напэўна, вось, калі ведаеце, тыя кашы, якія трэба заліваць, не варыць, якія такія вельмі моцна перамолатыя, гэта, тупа хуткія вугляводы. Вось, а ўсё ж такі лепш штосьці такое цельназернавое есці. Вось, овсяночка, гречка, рыс басмаці, да рэчы, адзін рыс з белых рысаў, які не хуткі вуглявод. І наогул шмат варыянтаў. Кускус? Булгур, то бок, што падабаецца. Але што нам дае павольны вуглявод і сярэдні вуглявод, то бок ён дае нам доўгую энергію, гэта доўга расшчапляецца. І вось асабліва, калі нейкія там, напрыклад, эфіры, запісы, доўгая праца, паешце раніцай кашы вам з мясам. Але калі вегетарыянцы, то без мяса, там, напрыклад, з расліннымі белкамі, і будзе у вас шмат энергіі надоўга. Вось. Ешце кашы, думайце, гэта мне дасць энергіі. Я сёння пратрымаюся. Бокальчик бехеровки. Прими Господь как лекарство. Наконт яшчэ вось пахудання таксама я супраць таго, каб, ведаеце, абмяжоўваць сябе, казаць, усё заўтра, ніякага шакалада, ніякіх чипсикаў, я худнею. А вот послезавтра? А потом такой срыв в ночи. Я вот худею неделю. Закончился мой 3-недельный. А в 00:01 просто сюда. А как тогда? То есть какая у тебя позиция по выбросу чипсов? Мы всех опрашиваем, кто приходит на запись этой программы. Вось, па-першае, у нас яшчэ ёсць ментальная сістэма, так, нам трэба нешта смачненькае скушаць для нашага вось настрою. Я, напрыклад, я не па чыпсах, я па салодкаму, вось шакалад, цукерачкі. Ой, для мяне гэта вельмі важна з'есці. Проста галоўнае, калі мы галодныя, трэба спачатку каша з бялочкам, а потым ужо кава з цукеркай, а не адразу кава з цукеркай, таму што так улезе 10 цукерак, а так улезе 1, 2, 3 цукеркі.
Очень жаль, что такое ограниченное пространство. Вось, калі з'есці нармальна кашы, не там нейкую лыжачку, а нармальна кашы, нармальна бялочку, клетчатку, то бок абавязкова. І потым реально, то бок ужо не захочацца шмат з'есці цукерак. Просто фокусавацца на тым, што спачатку я з'ем карыснае, потым вось гэта вось смачнае, што я люблю, але толькі не абмяжоўваць сябе, потому што реально гэта вельмі хутка гэтыя зрывы і нічога добрага, яшчэ і РПП хутка. Я как-то дочку учила, правило у нас такое дома. Звучало оно раньше не как сначала полезное, а потом вкусное, а звучало так: сначала соленое, потом сладкое. Слушайте, какая хитрая мать. Но дочь оказалась хитрее, потому что она мне недавно говорит: то есть можно сначала чипсы, а потом мороженое, да? Наша девчонка. А ты упомянула дневник питания. Да. Это обязательная часть тренировок, процесса? Тут таксама ёсць межы, то бок на гэтым можна рэальна звар'яцець, а можна, наадварот, павернуць для сябе гэта як карысны інструмент. Усім карысна нават тыдзень палічыць, што чаго мы ядзім. Вельмі, насамрэч карысна паглядзець, колькі ў той маёй любімай цукерцы. Я, напрыклад, калі пачала лічыць, мая любімая беларускія цукеркі — гэта Алёнка. Вось, і ў адной цукерцы 5 грам тлушчу. То бок, калі я з'ядаю 5 Алёнак, з'есць 5 Алёнак вельмі лёгка, правда? Так. Гэта 25 грам тлушчу. Гэта ўжо палова маёй дзённай нормы. А мне трэба неяк яшчэ чымсьці харчавацца, мне трэба есці кашу, мяса і раслінныя тлушчы вельмі карысныя. І ты такі ўжо разумееш. Так, напэўна, я магу сабе дазволіць 1-2 цукеркі, но 5 я просто забяру себе прастору вось гэтых ад карыснай ежы. І тут ізноў так я сябе не абмяжоўваю, але я просто пачынаю сачыць, колькі чаго я ем. І насамрэч гэта вельмі важна. Частая гісторыя, мы лічым і глядзім: перабольшана тлушчаў, перабольшана вуглеводаў, недахоп бялку. Самая такая классичная история. А где больше всего у вас было подставы? Вот вы когда начали вообще смотреть, что сколько там в калориях, в жирах, еще в чем-то, что оказалось для вас большей подставой, кроме творожка с этим? Так, в сыре много жира. Ага. С углеводами понятно. Вот я почему-то углеводы, все ясно. Для меня творожок с вареньем, это, конечно, подстава, вопрос я не ожидала. Вопрос варенья, вопрос в том, что он просто сам по себе недостаточно натуральный. И, кстати, неожиданно авокадо, то есть мы-то относимся к нему как к суперфуду, но он достаточно жирный. При этом в нем есть клетчатки большое, да? Но это хороший жир? Хороший, или весь жир одинаковый? Так, гэта добрый раслінны жир, класны, але калі мы будзем есці класную карысную ежу, але больш, чым, напрыклад, наша падтрымка каларажу, то бок мы таксама будзем набіраць вагу. Але пагадзіцеся, пераесці кашу з мясам складаней, чым пераесці чыпсікаў і цукерак. І вось, дарэчы, наконт авакады частая гісторыя, калі вось мне кліентка кажа: блин, я думала, я так правильно харчуюся, вось раніцай чырвоная рыбка, это моя хлебушек, авокадо, хумус. Хумус тлустенькі. Вось, але толькі калі я кажу тлустенькі, гэта не значыць, што кепска, просто трэба колькасць абмяжоўваць і ўсё. Я вельмі люблю, дарэчы, тлустыя бялковыя сняданкі, рэальна шмат сілаў на цэлы дзень. Вось, але просто потым я сачу за той ежай на працягу ўсяго дня. Я обожаю, для меня завтрак, вот где есть, это просто вот мы жили ради этого момента в жизни, чтобы так завтракать. Всё детство тебе говорила, а вот вырастешь. авокадо. Иногда даже ложишься спать, и уже такое: завтра Завтра я позавтракаю. с яичком, а еще если яичко сделать вот это вот. Пашот. У-ля-ля. Нет, так гэта все насамрэч упісваецца, просто часам гэта вельмі шмат. Дальше без конфет, как я понимаю, да? Просто потым мы ўжо сочым, што мы цягам дню едзім. То бок съели 2 цукеркі раніцы, уже увечары як-небудзь. Самая большая проблема в том, что мы
пакуль не пачынаем гэты калараж лічыць Так. і баланс, мы ўсе думаем, што мы сапраўды ідзем там 1500, І недахоп, 1600. так, Я досыць калі недахоп. аднойчы налічыла 4000, гэта, давай так, налічыла аднойчы, але ела я іх часта ем. Ну, то бок я гэта што, гэта разумею. пачка чыпсікаў, што? Не, чипсы гэта типу 600, хотел сказать злотых, 600 килокалорий, там Биг Мак это 500. Одна пицца, которую я съедаю в одно лицо, это там 1200 килокалорий. Так мне всего нужно Сколько? 1700, например. 1200, вот это вот. Я вру? Ну скажи, что я вру. Сколько в куске? Подождите, сколько в куске пиццы? Ну, насамрэч, гледзячы, якая піца. Ну да, я имею в виду с сыром. как вот Бывае это супер сильно. такая тлустая, з якім-небудзь свініна, Конечно же, мы про якой-небудзь нее. тлустай. Мы же не про эту Не, вегетарианскую. ну даже Маргарита, мне кажется, там сыр, нет? Ну, Маргарите будет меньше. Ну, потому что, то есть, одно блюдо, которое ты ешь, может оказаться половиной или целой нормой колоража, который Чего ты в тебя ж день. передернуло? І гэта не значыць, што ты мусіш все не ем піцу, а просто я не ем цэлую, ну, а з'ем менш. Что? Что ты сейчас сказала? Прости, я не понимаю, что ты говоришь. З'ем менш, напрыклад, піцы. Кстати, из сюрпризов Кока-кола, ну, понятно, что все газированные напитки плохие, мы это знаем, но потом мы еще узнаем, что они же еще и супер сахар, и супер калории, и всё. Даже если Кока-кола Zero? Зеро, кстати, рекомендуют иногда тем, кто не может никак пережить Ну, Кого? так. без... Ты не можешь без Кока-колы вообще. Насамрэч, Я не могу пережить диктатора, можно мне Кока-колу, пожалуйста? Насамрэч, тут таксама трэба глядзець на колькасць, і вось, напрыклад, я чытала таксама ў трэнераў і трэнерак такую гісторыю, што яны трымаюць Кока-колу ў сябе ў шафе, калі чалавек прыйшоў, ну, такі не паеўшы на трэніроўку, і Это хоп, тоже тяжело. вось, таму што, ну, недахоп глюкозы. Вось, дарэчы, калі не паспелі паесці перад трэніроўкай, няма такіх дакладных вось рэкамендацый, ці можна галоднымі трэніравацца. Ёсць у мяне людзі, якім ок, хаця мне не ок, і я, ну, як бы я за тое, каб прыходзіць нармальна з нармальным сняданкам ці абедам на трэніроўку, там, каб 2 гадзіны прайшло. Але, ну, так бывае, не паспелі паесці, што можна? Можна умоўна хуткі бялок, хоць як бы такіх і няма, хуткі белок у сэнсе нешта такі сываратычны нейкі купіць сабе пратэінавы напой, яго хуценька выпіць, вось, а потым хуткі вуглявод. Если Банан, вы в Беларуси, экспоненты. Пользуйтесь, пока у вас есть экспоненты. ой, Да, я экспоненты, так гэта моя скучаю. любоў. Хорошо вам там. Банан, но банан же не белок. Банан не белок, хуткі вуглявод. Вось, таксама хутка нам даць энергію для трэніроўкі. Ўсё ж такі для Все трэніроўкі мои трэба Прием пищи энергія. перед тренировкой это банан всегда. Вось, што есці пасля трэніроўкі? И через сколько? Хочется Углеводное сразу. окно. Ой, в углеводное в окно. Что там про него? Насамрэч, вось, дарэчы, пасля трэніроўкі мышцам вельмі патрэбна глюкоза, там яна захоўваецца ў мышцах у выглядзе глікагена, і чым больш мышц, тым больш у нас такі рэзервуар для захавання глюкозы. Вось, таму рэальна вугляводы вельмі файна паесці. І насамрэч не так важна, што вы будзеце есці пасля трэніроўкі. Важна, што вы едзіце цягам дню і цягам наступных дзён. Збалансаванае харчаванне з бялкамі, вугляводамі, клятчаткай, тлушчамі, яно важна. Проста на працягу усяго этапу аднаўлення, тому што калі мы трэніруемся, у нас мышцы трошачкі руйнуюцца, атрымліваюць мікрапашкоджанні, а потым, калі мы ўжо спім, аднаўляемся, у нас тады эфект такога аднаўлення, тады нашыя мышцы растуць, тады мы аднаўляемся. Таму проста важна заўжды пітацца добра, харчавацца. Кушайте, женщины, кушайте. Так. У нас, мне кажется, такое прекрасное абагульняющее пытанне. Асноўнае парада жанчынам пра здароўе, фізічную форму на ўсё жыццё. Мы тут абмяркоўвалі, што ну, які б не быў узрост, ідзі ў залю і трэніруйся. Трэба сачыць за харчаваннем. А што вось калі б, я не знаю, падайшла да цябе жанчынка, ну, всё, Одна парада. Тая самая вось гэта пігулка, якая зменіць твоё жыццё. Ой, падумайце проста пра сваю старасць.
Вось яна Неизбежно. Она была позитивной Так. тренеркой. я гляжу як бы на сваіх сваякоў сваячак якія напрыклад там у сталым узросце і на сваіх вачах я бачу што такое менапаўза калі мы не займаемся калі у нас няма актыўнасці няма сілавых трэніровак зразумела у працэсе саркапенія вось часта павярхоўна калі мы глядзім кажуць вось гэта праз узрост гэта праз менапаўзу тому што у нас вельмі там рэзка так падае выпрацоўка гармонаў таму пачынаюць мышцы вось так хутка руйнавацца але першая прычына усяму гэтаму гэта адсутнасць фізічнай нагрузкі і з узростам чалавек патрошачкі пачынае рухацца менш ну калі вось просто прасачыць за гэтым этапам і дакладна ва ўсіх нас ёсць гісторыі напрыклад там наших бабулек дзедулек мы бачылі як яны стареюць сталеюць як цяжка ім аднаўляцца пасля пераломаў і гэта для мяне самая вялікая матывацыя я хочу быць незалежнай у гэтым узросце я хочу каб мае дзеці не былі прывязаныя да мяне і жылі сваё вольнае свабоднае жыццё не думалі што трэба мяне абслугоўваць вось і для мяне гэта самая вялікая матывацыя таму пачынайце цяпер неважна колькі вам гадоў пачынайце рухацца Пачнем. И кушайте. Спасибо Юля, большое, спасибо Юля. большое, Спасибо дякую. большое, дякую. І дзякуй за твой падыход вось гэта такі пяшчотны з павагай да жаночасці і чалавечага цела агулам дзякуй вельмі прыемна И дякую вам за то, что писали нам свои пытания. Продолжайте, коли ласка. У нас есть анонимная платформа. Спасылочку додаем у нашем инстаграм, на нашей инстаграм-сторонке экстремисткой. Пакуль что тому, коли вы в Беларуси, будьте вельмі уважлівыя, сачыце за сваёй бяспекай і за сваімі калорыямі, за сваёй формай. За ўсім сачыце. За ўсім. Вы жанчыны. За ўсім можаце сачыць. Что сказать, жанчыны цяжкіх паводзін былі і цяжкага жыцця. Пойдзем у залю. Крацейся.